Калі ў школе вывучаеш фізіку толькі па падручніку, гэтая навука здаецца складанай і нецікавай. Больш за 20 экспанатаў з Мінскага музея навукі прадстаўлены ў Івацевіцкім гісторыка-краязнаўчым музеі. Цель этой выставки – показать посетителю, что не так уж и не страшен этот предмет физика, скажем так, и что мы в повседневном быту можем увидеть ее законы и посмотреть, как они действуют. И именно на примере этой выставки, интерактивной выставки, потому что можно ко всему прикоснуться, поучаствовать, провести какой-то свой эксперимент, свой опыт и на основании этого получить какие-то дополнительные знания. Чаго тут толькі няма. З дапамогай спецыяльных акуляраў і карцін можна ўбачыць аптычныя ілюзіі. Можна паспрабаваць падняць гіру вагой у 15 кілаграмаў адным толькі пальцам. А можна адчуць сябе пачынаючым йогам, прысеўшы на стул з мноствам вострых іголак. Убачыць на свае вочы звычайна неабачнае магнітнае поле і адзін з варыянтаў вечнага рухавіка, засвоіць прынцып шасцярэнік і закон гравітацыі, паспрабаваць свае сілы ў складванні самых разнастайных галаваломак. Усё гэта дапамагае дзецям убачыць навуку зусім іншага, незвычайна цікавага боку. Мне очень понравилась выставка. Особенно понравилась картина, что они оживают. Еще понравилось, что можно было гирю поднять одним пальцем. И обязательно приеду с родителями сюда. Пазнаёміцца з экспанатамі выставы ў Івацевіцкім гісторыка-краязнаўчым музеі можна будзе да 15 студзеня. Далей эксперыментальная лабараторыя адправіцца ў Пружаны, Бярозу, Брэст і некаторыя іншыя гарады нашай вобласці. Алена Ракуць, Людмила Салзна, Юрий Титоў, телерадыёкампанія Брэст.